Надыходзіць марозны лютаўскі вечар, і пакуль варыцца гарбата, распакую замоўленую ежу. І раптам, як у ліхаманцы, мячуся ад уласнага болю. Чаму наша мова нібыта замежная ў нас бывае парою? Уяві сабе такую антыутопію нашага жыцця. Ніводнага куточка з беларускай мовай у свеце няма. Знікла беларускамоўнае кіно, назвы вуліц, прыпынкаў. Тутэйшыя людзі, калі чуюць мову, часцей лічаць фрыкам. Што ж з такім грамадствам не так? Паразмаўляй са мной па-беларуску, брат. Паразмаўляй са мной па-беларуску, чаму не? Гэта не мова быдла, але мастацтва, законаў і вялікіх людзей. Мова паэтаў, якія верылі, што яна расквітнее ўсё роўна. І чалавека, які запавёў не забываць, каб не ўмёрлі. Захаваць мову – гэта не правесці рытуал. І паслухаўшы верш, падумаць, што мову не мае сэнсу ратаваць. Варта на ёй размаўляць на поўную, і тады засіяе ў свой час. Усё проста як формула. Няма мовы, няма і нас. І нарэшце, прабачы мяне, мова матулі бабулі, бо я цябе і сам раней не ўспрымаў за мову жывую.